Лукашенко працягвае свой візіт у Кітай. Сёння лідары, якія з'ехаліся ў Пекін на саміт шанхайскай арганізацыі супрацы, удзельнічаюць у парадзе, прымеркаваным да 80-годдзя заканчэння Другой сусветнай вайны. Напярэдадні Лукашенко правёў сустрэчу з Пуціным. Размова двух хаўруснікаў ва ўсялякім выпадку на кароткім відэа, якое апублікавала прэс-служба беларускага узурпатара, абмежавалася абмеркаваннем двухбаковых стасункаў. Лукашенко падзякаваў крэмлёўскаму лідару за магчымасць удзельнічаць у сустрэчы краінаў чальцоў ШАС, а таксама прыгадаў нядаўнюю сустрэчу Пуціна з Дональдом Трампам на Алясцы і сваю размову з амерыканскім лідарам. Когда президент США позвонил, обсуждали эту проблему, сказал, мы одна страна, в принципе, Россия одиночку воюет, мы как можем поддерживаем и будем поддерживать, публично об этом говорю. Это беда, но кто прав, кто виноват, время покажет. Еще спасибо скажут многие, особенно в Европе, что опять в это сложное время нам приходится останавливать нацизм, который мог перерасти в фашизм. Поэтому, Владимир Владимирович, будем вместе до конца свою роль и функцию выполнять. Пахвалілася беларуская дэлегацыя і поспехамі ў дамоўленасці з кітайскім бокам пра наладжванне супрацы ў шэрагу галінаў. І калі раней гаворка вялася пра сучасныя тэхналогіі, то на справе праекты не выглядаюць такімі амбітнымі. Як мяркуе палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч, Беларусь і самая магла б іх ажыццяўляць. У чым жа палягае праблема двухбаковай супрацы? Урывак з размовы ў вечаровым выданні студыі «Белсат». Галоўная праблема у эканамічных супрацоўніцтвах Беларусі з Кітаем гэта тое, што Кітай вельмі асцярожна інвестуе ў беларускую эканоміку. Кітайцы гатовы даваць крэдыты, прычым крэдыты звязаныя, які прадугледжвае тое, што Беларусь будзе купляць абсталяванне з Кітая, запросіць кітайскіх работнікаў у Беларусь. А вот з інвестыцыямі гэта вялікая праблема. І таму галоўная стратэгія беларускага кіраўніцтва атрымаць усё ж такі інвестыцыі. І вось я думаю, што сустрэча з бізнэсоўцамі якраз і скіравана ў гэты бок, але ці атрымаецца, пакуль мала зразумела. Прыгледзеліся да таго, што цяпер адбываецца ў Пекіне і нашыя калегі са старонкі belсат.eu, бо шанхайскую арганізацыю супрацы раней мала хто ўспрымаў усур'ёз, аднак гандлёвыя войны Дональда Трампа і, як вынік, турбулентнасць сусветнай эканомікі зблізілі ранейшых супернікаў Індыю і Кітай. Расія ж спрабуе гэтым скарыстацца. Разам з экспертамі Алесь Наваборскі разабраўся, ці чакае свет саюз так званай вялікай тройкі. У межах саміту ШАС прэм'ер-міністр Індыі Нарэндра Модзі прыехаў у Кітай упершыню за 7 гадоў. Кіраўнік Кітаю Сі Цзіньпінь заявіў, што Кітай і Індыя мусяць быць партнёрамі, а не супернікамі. Пекін і Дэлі нават аднаўляюць паветранае злучэнне, якога не было цэлых 5 гадоў. Прычына, паводле экспертаў, на паверхні гэта 50% амерыканскія мыты ў дачыненні Індыі. Рызыкі для саміх Злучаных Штатаў тут нават не ў эканамічнай плоскасці, а ў геапалітычнай, бо Кітай можа зрабіцца вялікай азіяцкай сілай, а Індыя можа згадзіцца на ролю другога плану пры ім. У сваю чаргу Пуцін на саміце ШАС даводзіць азіяцкім лідарам, што ягоны напад на Ўкраіну быў справакаваны захадам, а дзеля міру трэба ліквідаваць першапрычыны крызісу і аднавіць справядлівы баланс у бяспецы. Аднак, кажуць суразмоўцы журналістаў Белсату, Пуціну будзе ўжо цяжка дабіцца, каб яго ў патэнцыйным саюзе ўспрымалі на роўных. Расія згубіла ўплыў у Цэнтральнай Азіі і на Каўказе не супадае з Індыяй і Кітаем у поглядах на Блізкі ўсход і вымагае ігнаравання санкцыяў дзеля партнёрства. Індыя і Кітай жа намагаюцца захаваць эканамічныя стасункі з ЗША. Падрабязней з пазіцыяй экспертаў знаёмцеся на belsat.eu. Журналіст CNN Скотт Дженнінгс апублікаваў урывак тэлефоннага інтэрв'ю з Дональдом Трампам, у якім амерыканскі прэзідэнт выказвае сваё расчараванне паводзінамі Пуціна і не ўпершыню абяцае зрабіць пэўныя захады, каб спыніць вайну ва ўкраіне. З крытыкаю на Пуціна абрынуўся і міністр фінансаў ЗША Скотт Бесент. У інтэрв'ю тэлеканалу Fox News ён зазначыў, што на гэтым тыдні адміністрацыя ЗША разгледзіць магчымыя варыянты для ўзмацнення ціску на Расею, найперш санкцыйныя. Раней Трамп адводзіў тэрмін 2 тыдні, за якія спадзяваўся, што між бакамі канфлікту адбудзецца сустрэча.
У адваротным выпадку прэзідэнт ЗША не выключаў увядзення санкцыяў і мытаў супраць гандлёвых партнёраў Расіі. Казаў ён і пра магчымы ціск на Ўкраіну. Тэрмін, што абазначыў Трамп, скончыўся 1 верасня. У Беларусі працягваюць расці складскія запасы гатовай прадукцыі. Паводле Белстату, у сярэдзіне 2025 года яны дасягнулі 83% ад месячнага выпуску, а ў асобных рэгіёнах яшчэ вышэйшыя. Год таму суадносіны запасаў і сярэднямесячнага выпуску ў прамысловасці трымаліся на ўзроўні ад 61 да 65%. Павялічыўся таксама і абсалютны аб'ём запасаў. У траўні-чэрвені 2025 прадпрыемствы трымалі на складах прадукцыі на 11,5 мільярдаў рублёў. Гэта на траціну больш, чым год таму. Раней эканоміка ўжо сутыкалася з высокім узроўнем запасу прадукцыі падчас пандэміі і ў 2022-2023 годах. Тады накопленыя беларускія тавары здолелі заняць вольныя нішы на расійскім рынку. Аднак цяпер у Расіі назіраецца стагнацыя і падзенне спажывання. З 1 кастрычніка ў Беларусі мяняецца правілы аплаты камунальных паслуг для незанятых у эканоміцы грамадзянаў. Пра гэта вядзецца ў адпаведнай пастанове Савета міністраў ад 27 жніўня. Цяпер павышаныя тарыфы на ацяпленне, гарачую ваду і газ будуць дзеяць для ўсіх жылых памяшканняў ва ўласнасці або карыстанні тых, каго залучылі ў так званыя спісы дармаедаў. І ўвядуць іх на ўвесь аб'ём спажытых паслуг. Дагэтуль дадатковыя плацяжы налічваліся толькі па месцы рэгістрацыі асобаў, а падвышаная плата разлічвалася ў залежнасці ад колькасці чалавек, якія жывуць разам з незанятым у эканоміцы. У сувязі са зменамі ў правілы дарожнага руху, якія набылі моц з пачаткам восені, шэраг электрычных транспартных сродкаў прыраўнялі да мапедаў. Паводле новаўвядзенняў, сродак персанальнай мабільнасці перастае быць такім, калі можа ехаць хутчэй за 25 км на гадзіну. Тады рух павінны ажыццяўляцца па дарогах. Адпаведна, неабходна атрымаць пасведчанне кіроўцы. У дзяржаўнай аўтаінспекцыі звяртаюць увагу. Уладальнікі дакументаў на кіраванне аўтамабілем, матацыклам або самаходную машыну любой катэгорыі маюць права кіраваць і мапедам. Управление мопедом требуется водительское удостоверение категории АМ. Получить его можно с 16 лет после теоретического экзамена по правилам дорожного движения, без прохождения обучения и без сдачи практической части. Желающим необходимо обратиться в экзаменационное подразделение госавтоинспекции по месту жительства с документом, удостоверяющим личность и медицинской справкой о годности к управлению мопедом. Аграрыі краіны б'юцца не толькі за ўраджай, але і спаборнічаюць у конкурсе арт-інсталяцыяў з саломы. Дзелімся з вамі тым, што падрыхтавалі аграрна-прамысловыя комплексы Меншчыны, без каментара. І наўздагон, адна з інсталяцыяў прадпрыемства Кукчыцы, што ў Клецкім раёне пацярпела ад рук невядомых. Хтосьці ўночы зрэзаў банеры. Як напісалі прадстаўнікі сельскай гаспадаркі ў сваім інстаграме, ім крыўдна за такое стаўленне да іхных намаганняў. Яны просяць выйсці на сувязь відавочцаў здарэння. Аранжавы ўзровень небяспекі з нагоды спякоты абвясцілі на сёння. Сіноптыкі папярэджваюць, на паўднёвым захадзе краіны максімальная тэмпература паветра дасягне 30 градусаў. Пры гэтым пераважна па краіне адбудзецца без ападкаў. Толькі ў дзень месцамі на захадзе рэспублікі чакаецца кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Праз небяспеку пажараў практычна ва ўсіх раёнах Беларусі ўвялі забароны і абмежаванні на наведванне лясоў. Вольна наведваць лясныя масівы можна толькі ў 3 раёнах Віцебскай вобласці, а вось поўную забарону ўвялі ў Стаўбцоўскім і Слуцкім раёнах. Больш поўная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж з вамі развітваюся ды заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату і да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютьюбе. Аднак памятайце пра бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.